Зачем столько музла? Так положено на нармальнай радыёстанцыі. Вітаю ўсіх, шаноўныя сябры. Пачнем такой сумнай навіны, са страшнай. Не то што яна нечаканая, мы ўжо прывыклі, што рускія фашысты звычайна б'юць па мірных аб'ектах Украіны, забіваюць людзей не вайсковых, рушаць інфраструктуру. І ў ноч на 2 ліпеня яны здзейснілі самы страшны, самы масіраваны ўдар па Кіеву. Нашы суайчыннікі разам з украінцамі. Для сидзе што і як, то канешне мы не маглі абысці стараною. Карацей, працы тут шмат і сёння ўжо другі дзень. Вось зараз бачыце там на відэа у нас пайшоў моцны лівень, але ж працягваецца праца, і валантэры працягваюць працаваць, і ДСНРы працягваюць працаваць, і ДСНС, все мы тут, усе мы разам робім сваю справу. Ось, беларусы адгукнуліся, беларусы дапамаглі. Я б ад сябе хацела сказаць, канешне, вялікі дзякуй Нітхэлпу, які дапамагаў нам фінансава. Яны звязаліся адразу з намі, запыталі Алена, што трэба. Яны і ўклаліся, і самі, і падключылі людзей. Такое. Беларусы, якія в Украіне адгукнуліся, вайсковыя, якія не змаглі прыехаць да нас, яны напісалі асабістыя мне, падзякавалі, што мы тут, і што мы трымаліся і казалі, што трэба. І ўсё, тыя, хто на ратацыі, яны паехалі з намі. Вось, карацей, мы працуем, нават я не ведаю, што я магу яшчэ сказаць, акрамя таго, што беларусы ў такі цяжкі момант для Украіны, яны не пакінулі Украіну, канешне, мы все тут, і не тое, што не пакінулі, а мы побач, плеч-оплеч з украінцамі, кормім, як правільна то будзе сказаць, працаўнікоў, якія працуюць сёння тут, жыхароў дамоў, якія зруйнаваныя, каму няма куды ісці. Тут, каб было разумела, раён весь выключаны, не весь, а там, дзе зруйнаванне, прылёты былі, няма святла, і у людзей адключаны газ, таму яны не могуць прыгатаваць сабе ежу. І сёння, як і ўзімку, мы зноў побач. Карацей, такое. Беларусы малайцы, украінцы гэта зацэнілі, канешне ж, нам удзячны вельмі ўсе за тое, што мы побач тут. Такое, я не ведаю, што я магу сказаць. Слава Украіне, та жыве Беларусь. Вось так абстаяць справы з першых вуснаў ад сведкі падзей. Тут у меня пытаюцца, ці наша гэтая вайна. Я думаю, што калі яна і не наша, то ведаеце, я думаю проста, што тое, што там адбываецца, і тое, што украінцы супрацьстаяць пры дапамозе беларусаў пагрозе ўсяго света, рускаму міру, я думаю, што магчыма часткова і наша. І тыя нашыя беларусы, ваяры, дай Бог ім здароўя, якія за нашу і вашу свабоду льюць сваю кроў, хаця Андруха Паук кажа, што яны паехалі зарабіць грошаў. Вось. Не думаю. Я лічу, што да, хутчэй за ўсё гэта і наша вайна, і я вельмі ўдзячны тым людзям, якія льюць сваю кроў
якія, што самае страшнае, гінуць там. Это лепшыя людзі, смелыя, якія думаюць, сколькі іх ужо загінула. Мыш, Брэст, Іван, Сябро з Пінска. Я думаю, так, гэта, таксама і наша вайна. Ну, прынамсі, тое, што робяць нашыя, людзі, нашыя валантэры, нашыя воіны, яны паказваюць, што Беларусь — гэта брацкі народ, які разам з украінцамі, што мы не клятыя маскалі, ніколі, мы не маскалі. Вось, што мы адзінае цэлае, што мы браты. Вось, і дзякуй вялікі, пані Жаркевіч, дзякуй вялікі, безумоўна, ваярам, дзякуй вялікі ўсім, хто дапамагае украінцам у гэтай б'ецца за перамогу ў вайне над, фашыстамі рускімі. Вось, дзякуй вялікі ўсім. І перад тым, як мы пачнем, нашу тэму, якая я хачу вам сёння прапанаваць, я хачу глянуць чат, як мяне чутно, як, сувязь ввогуле ідзе. Так, ну што, вроде бы лагае, да? А зараз лагае? Нет? Сябры, напишите, калі ласка, потому что я хочу як бы упэўніцца, што ўсё нармальна, каб я себе спакойненько ўжо сядзеў і проста размаўляў па прыгажосці. У меня пишет, что число зрителей 28, число зрителей 28, качество показывает отличное. Я спадзяюся, что гэта адпавядае рэчаіснасці, і тады мы пачнем, да? Шкада, што лепшыя беларусы гінуць на этой вайне. Да, шкада, вельмі шкада. Вельмі, вельмі шкада. І вялікі ім дзякуй. Чутно добра, подвисал, качество норм. Окей, спасибо, дзякуй, дзякуй, Виталик Кондратенко. Ну что, сябры, тады поехали. Поехали. Што кінулася мне ў вочы, не то, што кінулася мне ў вочы, я ўвесь час пра гэта думаю, но ведаеце, просто бывае так, што ты аб нечым думаеш, думаеш, кубатурыш і ну, твои думкі цякуць, і бац, у пэўны момант ты разумееш все вельмі отчётліва, понятно, ясна. Я, значит, глядзеў учора на філіяле Russia Today на Еўрарадыё размову Латушка і Лукашука. І вот, ведаеце, пасля я вот іх слухаю і думаю, вось 6 год барацьбы прайшло. 6 год, блядь, нет никаких выников. 6 год поливаюць з пустого ў парожняе. І тое, о чым я хачу пагаварыць, 6 год, ну я не ведаю, меня ж не было там тут 3 гады, я там сядзеў. Ну, то, што я вось зараз адчуваю, адбываецца нормализация ненормальных вещей. Адбываецца нормализация жудасных рэчаў. Под наше маўчанне агульнае і под наше тое, то мы просто, ну, насамрэч, мы, хаця, можа, я перабольшваю, может, мы можам неяк гэтаму супрацьстаяць. Вось. Значит, вот гляжу на гэтага Латушка, да? Ну, я ж яго ведаю, я яго бачыў вось так вось. Твар у твар. Пастаянна, значыць, зацыкленае кола людзей, якія ходзяць на эфіры паўсюль, пра якіх друкуюць. І у мяне нават у галаве такое ну, не то, што радзілося, я не скажу, што гэта такая яскравая думка. Ось.
Грандасос грандасосу грандасос. Яны, падтрымліваюць друг друга, паўсюль. Вось. Разам всё время у звязку, да. Дык вось, Латушка, вось, як ён апынуўся лідарам дымсілаў, да? Як? Непанятна. Я к таму кажу, што ён зараз нібыта маральны аўтарытэт, нібыта, отец беларускай дэмакрацыі, прыцягнуў туды сваю дочку, так? Яна тоже мусіць, ну, не зараз, так праз паўгадкі будзе нейкім там начальнікам, да, ну, начальнікам дэмакрацыі. Ось. Ездзіць па свету. Сын, ой, сын кажу, бацька з дачкой прадстаўляюць беларусаў, фотачкі. Ён ужо там і блогер, там у яго на яго цэлая каманда працуе, ну, я думаю, на мой взгляд, з продажным Шапаровым, да, который яго піарыць. А быў жа чалавекам. І гэта тоже вось, ну, такая ідзе нармалізацыя. Да, за грошы, да, памятаеце, паук сказал: "А што я за грошы раблю? Я ўжо выгарел". Вось. І то, што ён пасля гэтых слоў і ўвогуле, ён працуе, ну, кароче, я чую, што я залажу ў дзебры, но дзебры будуць сёння вельмі моцныя. Вось, ён кажа, што за деньги я працую, там, да, і чё, і всё, і это нормально. За деньги працаваць нармальна, я згодны. Але калі, грошы выдзяляюць на беларускую дэмакрацыю, а такія як Павук, Кабанов, Шапаров, хто там, Маслоўскі Мікола, Воля Такарчук. Ну, Волю Такарчук я ніколі не ведаў. Яны проста як, посцілкі, працуюць і прапіхваюць разам з Латушкай, нармалізуюць лайно. Ось. Пра гэта наша гутарка, пра гэта я сёння, хачу сказаць, што, ну, гэта не ок, і пра гэта трэба размаўляць. Гэта трэба размаўляць. І вельмі хацелася б, каб беларусы, которые ў Беларусі, я думаю, што яны і так цудоўна ўсё ведаюць, ну, каб яны ведалі, што тут таксама ёсць людзі, которые, не в той конченной обойме и которые говно называют говном, а прыгажосць называют прыгажосцю. То, як усё гэта ёсць. Э Што прапаноўвае Латушка і ўвогуле дым-сілы цалкам, то бок я ўжо ж да Латушкі прычапіўся. Што робяць, нашыя дым-сілы? Іхняя галоўная мэта, каб, людзі не задавалі пытанняў, то бок абсалютны наратыў Лукашэнка. А вось той жа Лукашук, да, навошта нам глядзець на біяграфіі неафітов, которые узначалілі, да, дэмакратычны рух, не глядзець на іх сувязі, не глядзець, хто, адкуль прыйшоў, хто з сабой каго прывёў, як Мельнікаву прывёў Латушка, да. Не трэба, это ерунда. Это, ну так адбылося. Нужно просто поверыць, што так трэба, што ў іх ёсць план, хаця ніякага плана ў іх няма. Ніякага плана ў іх няма. Абсалютныя бездары у гэтым плане. Ну, не то што бездары, у іх нет мэты, каб там быў там план. Яны не для гэтага. Вось. І яны, как бы хочуць нам сказаць і ўвесь час кажуць праз, прадажныя СМІ, якія працуюць невядома на каго, незалежныя, да, то, былыя чыноўнікі, мусара пабудавалі сваю закрытую кармушку, якая корміць іх з беларускай тэмы, дзе яны самі сябе прызначаюць, самі сябе пяюць дыферамбы, самі ездзяць там на нейкія там тусачы. Вось. Тыя, хто з імі не згодны,
вирус, змей терапиньон, кот, шэры кот стал попадать под молотки. Гэта значыць, маргіналы. Маргіналы, правакатары. Вось. А гранты тоже вось дзіўная рэч, да? Ну ладно, ніжэй пра неё, паразмаўляем, хто сядзіць, на грантах. Прадстаўнікі якой касты. Вось, хаця навошта потом? Потом, а мала ли я забуду. Звярніце ўвагу, сябры, што, на фінансавых, плынях сядзяць былыя чыноўнікі і менты. Былыя чыноўнікі рэжыму Лукашэнко. Хто іх туды прывёў? Хто, даў ім такую магчымасць працягваць сваё сытае жыццё, якім яны жылі пры Лукашэнцы, жыць тут? А тут, я думаю, што нават і лепей. Тут нават можа быць и слаще за счет западных податкоплательщиков. Кто вот это все устроил? Ну, мне насамрэч незразумела. То, што яны робяць усе, усе, яны нармалізуюць тое, што, павінна выклікаць грыблівасць вось у нармальных людзей. Гэта так і ёсць, они гэта нармалізуюць. За донарскія грошы, яны штучна, становяцца маральнымі аўтарытэтамі. Ну вось глядзіце, які латушка маральны аўтарытэт. Вы скажаце: "Да блин, Петрухин, да мы все ведаем, там мы знаем, кто такой Пал Палыч". Но, вы ж паглядзіце, тут же што важна, што ён мае магчымасці, падтрымку і яго прасоўваюць, блядь, як палітыка, да. І ён нам распавядае, як трэба жыць. Панімаеце, да, што я кажу? Вось. То, што ён, са сваей там, дачкой, з'яўляецца палітычным праектам, захада і прадстаўляюцца типа они прадстаўнікі, беларусаў. Вось. Э, заместа адказнасці ў іх тока фоташкі, прыёмы, паездкі і вот это вот, заўсёднае: "Ну, усе ж усё разумеюць". Не, не ўсе, не ўсё і не разумеюць. І я, напрыклад, не збіраюся рабіць выгляд, што гэта нармальна. Я разумею, што вы скажаце: "Што ты зробіш?" Ну, я прынамсі скажу, я прынамсі, буду мець аўдыторыю, якая, заўсёды глядзіць мае эфіры, і я проста буду паказваць, што я не згодны, што я буду з гэтым, наколькі мне будзе пазваляць, маі кампетэнцыі, буду змагацца. І я ніколі не забуду, хто яны, хто такі Латушка, кто такие, Жигарь, кто такие Брухан, кто такие, этот, Олег Кулеша, да, кто такая Зазулинская, которая там с сыном тоже мутит, кто такой Ливончик, я гэтага не забуду, кто такая Коўшык, и я буду про гэта ўвесь час распавядаць. Кто такой Михновец, да, кто такой Забуга, ну, уже з нядаўняга часу, кто такі Кабанаў. А мог стаць легендай, застацца, да? Ну, застаўся, застанецца ўжо такім продажным. А такі, да, таким был перспектыўным змагаром. Ну, дарэчы, узгадаў гэтую мёртвую партыю АГП папяровую. Пазней пра яе пагаварым. Так. І сябры, вяртаюся да гэтай перадачы, которую глядзеў са змейсерам Лукашуком. Зараз глянем, нас 56 чалавек. Дзякуй, што вы са мной. Я думаю, што
каментары пачытаем крышачку пазней. Окей, вы так не вельмі шмат іх напісалі пакуль што, а ў мяне мысль ідзе потоком. Значит, сейчас я, сябры, вам поставлю, где у меня тут сценарий по сценарию. Мгм. Вот, значит, сейчас я поставлю, что Латушка распавядае свайму любимому журналісту Лукашуку пра былога свайго калегу і соратніка Андрэя Вадзімавіча Дабкюнаса. Секундочка. ЮНЕСКО ёсць жа Амбразевіч і ОБСЕ, значыцца, ёсць Дабкюнас. Ён хоча яшчэ кантракт. Ну, 2 аўтамабілі высокага класа, усе новыя, да? Вадзіцель, загадчы гаспадаркі, камендант, да? Абслуга. Вельмі добры заробак. Я думаю, ён зарабляе там з надбаўкамі, ён жа яшчэ амбасадар у іншых краінах. Ну так, 5-6 тысяч еўра. Рэзідэнцыя, якая напалову аплачваецца, у тым ліку палова камунальная, там, ну, там па метражу ідзе, камунальныя плацежы. Ну, добра быць амбасадарам. Па якую халеру мы ехаць у Беларусь? Ну, яго варыянт, наколькі разумею, прадпенсійны, он можа на пенсію пайсці, но за беларускую пенсію нават былога амбасадара не пашыкуеш. Ну, лепш жыць у Вене, цудоўны горад, правда, цудоўная еўрапейская сталіца. Бачыце, вось гэта прызвычаенне, да, чыноўнікаў лічыць свае грошы кажу, лічыць чужыя грошы, да, а пра свае грошы нічога не казаць, бо гэта, ну, как бы такое сабе, да. Вось. Цудоўна распавёл, сознанием дела. Латушка же как бы знает, да, что там кому платят, столькі праслужыў. Ну, што пра гэтага Андрэя, да? Ну, з ім всё зразумела. З ім всё зразумела, гэта сістэмны педарок, лукашэнкаўскі служка, а вось ад лідара дым-сілаў, ад Паўла Паўлавіча Латушка, я думаю, не толькі мне, а ўсім нам хацелася бы даведацца, што фінансуе менавіта яго цяпер, ягоную дачку, которая ездзіць, судзячы па здзеньцам па ўсяму свету, ўсё ў яе добра, прадстаўляе беларусам, хто гэта ўсё фінансуе. А? Пал Палыч, наш бескампрамісны, моцны кулак па карупцыі па рэжыму Лукашэнку. Колькі атрымліваеце вы грошаў? Хто аплачвае ваша жытло? Офісы, каманду, НАУ, ШМАУ, палітычную дзейнасць. Кажа, я палітык. Какой ты палітык, Пал Палыч? Ну, хто цябе абіраў? Перад кім ты адказваеш? Ты ўсё там пра гэтых украінскіх дзяцей там уже 5-ты год кажаш. А дзе беларусы? Дзе беларусы? Калі ты будзеш пра беларусаў казаць, то там ты дзесьці меў дачыненне да гэтага, да таксістаў, которые там самі без цябе ўсё вырашалі, ці ты там пашоў там по банкам у Польшы, чтоб там банкі выдавалі. Так што, так можна любое сказаць, любую херню можна сказаць, но насамрэч жа гэтага няма. Мы былі нядаўна ў банке, ніхто там не дае беларусам, не открывае рахункі. Вось. Ну, этот Дабкюнас, да, дипломат. О, хотел фотку его поставить. Не поставлю. Но вы поняли, да, этот, который дипломат белорусский в Вене, он живет. Вот, яшчэ ён там чрезвычайный полномочный посол Словакии, сори, не поставил я его. Ну, бывший дружок его, самого Пал Палыча. То есть, ну, понятно, да, что он служит Лукашенко. Лукашенко, значит, дае ему магчымасць, як раней давал вам, таксама так жыць. І поэтому нам таксама яшчэ цікава то, что не то, что вы зараз атрымоўваеце, а і што ўвогуле вы нажылі, какие ніштякі ад супрацоўніцтва рэжыма з рэжымам Лукашенко, якога прадстаўлялі 25 год там, ну, можа, крыху менш, да? Якое у вас там майно маеце? Што? Недвигу, прафіты, машыны. Нам же таксама цікава. Вы ж таксама былі на месцы гэтага Дабкюнаса. Ці ў вас Лукашенко ўсё адабраў? Не чуў, не чуў. Так што лепш вы
распавядайце сваёй дачцэ, да, ну, можете Мельнікавай распавядаць пра прынцыпы, пра, прыстойнасць там, как он, там распавядаў, какие дыпламаты непрыстойныя не думаюць пра Беларусь. Пал Палыч думае пра Беларусь заўсёды. Кожны дзень. Кожны дзень толькі пра Беларусь і думае. А я вось думаю, каму Пал Палыч служыць, хто даёт ему грошы і чыі інтарэсы ён абслугоўвае. Ну, это ж элементарнае пытанне, сябры, проста элементарнае. Навошта он, да, у кожным сваім, выхадзе ў эфір нармалізуе ненармальнае. Мы ж ведаем пра гэты ягоны, ладно, пра трохкутнік, кахання не будзем размаўляць, но гэта таксама, не прыклад, паводзіны Пал Палыча, не прыклад, да, для, скажем так, адэптаў, эм, прыстойнага светапогляду, для праваслаўных, для каталікоў, да. Вось. Да, Пал Палыч, да. Про меня расскажут всякое. Так, сябры, перад тым, як, перайсці да наступнага, этапу, давайте, ну, тут вы мала пішаце сёння, ну, можа, гэта з аднаго боку і добра, хутчэй закончым. Мельнікаву привели кіберы. Блин, ну, Виталик, тебе, шчыра кажу, лепей знаць, чым мне, но, в этот, в координационную раду. Ну вот, Латушка взял Мельникову на руководящую должность. А так Мельникова — это как кабанчук из сахащика от Щегельского. А Щегельский зараз у координацыйнай радзе. Таксама нармалізуе ненармальнае. Таму што я лічу, напрыклад, і Кабанчук, там, Кабанчук, частка, ОСТ, міністр абароны. Мгм. Цікавы персанаж. Асабліва цікава, ягоны ўдзел у, палку Кастуся Каліноўскага. Сябручок Міколы Іваніша засвяціўся на радарах у бруднай, незразумелай справе з арыштам Верамейчыка. І я думаю, то, што распавядаў Дзяніс Урбанович, гэта ўсё, на жаль, праўда. Так, Виталий, тут еще вопрос, кто привел, киберов. Ну да. Я точно могу сказать, когда появилась. Так, ладно, да-да-да. Вітаю, спадар Сергей. Ці магчыма з вами связаться наўпрост, праз мессенджер? Значит, Дмитрий, конечно, под кожным моим видосом ёсць мой, значит, Телеграм. Коли ласка, связывайтесь. No culpable siempre, там длинная надпись латиницей. Вось, так что да. Так, кто это за шутник? Генотавр. Кто не поставил лайк, то и ахвяра харассменту Пал Палыча. Да, харассмент тоже. Харассмент — это нормально, да? Спросите у Бориса Горецкого. Харассмент — это окей. Кто не поставить, подобайку, до того завитая барбер. Барбер, я подумал про бобер. Больше с этим, с бобром. Кстати, а что с историей с харассментом от Пал Палыча? Дело открыли или все-таки замяли? Если вы маеце пад увагу карпушонак, я нават і не ведаю. За гэтай гісторыяй вірус, так больш дакладна, следзіў і сачыў. І ён быў на сувязі, я ведаю, з Вольгай, і, ну, то бок кантактаваў. Так, ну, сябры, а мы працягваем, далей. Глядзіце, то, ну, мы кажам пра тое, што дым-сілы ненармальнае робяць нармальным праз, продажныя СМі, праз продажных блогераў. Глядзіце, яны, увесь час кажуць, што усе, да, хто служыў рэжыму, будуць несці адказнасць. А людзі, якія прайшлі турму, якія прайшлі выпрабаванні, якіх, катавалі,
яны абяцаюць нам, да, і мне ў тым ліку, я ж таксама, вось толькі зусім мала, значыць, прахадзіў гэтых катаванняў, вось, э, то бок, вот гэта абяцае. Тут прыйшоў мой типа калега: "Закрой, калі ласка, дзверы". Сорі, сябры. Ну, вы ж ведаеце, што я жыву не адзін зараз. Мы жывём з вязнем з аднім. Ну, живем как в одном помешкании. Никакого ЛГБТ. Вось, пришел, хлеба купил, хлеба и шуршит этими мешками, сорян. Дык вось, то бок нам абяцалі будзе справядлівасць, всех, значыць, будзе люстрацыя, всех мы, пакараем. Вось. Але насамрэч што мы бачым? Усе ўсё разумеюць, не ўсё так адназначна. Памятаеце, як яны там сказалі: "Да што кватэры, аддадуць вам кватэры". Ну і што, і где это? Памятаеце, калі гэта было апошні раз сказана? Я так памятаю, што калі я прыехал у Польшу ў 24 годзе на пачатку, магчыма, памыляюся. Ось. Сёння кажуць, усе ўсё разумеюць, заўтра гэта ўжо, частка новай сістэмы. Всё. Это типа нормально. То, што яны кажуць адно, каб, выклікаць на сябе фінансавыя потокі, і ў гэтым ліку таксама. Таму што как же? Яны же кажуць донарам, што мы за справядлівасць, все будуць пакараныя. І калі то. А потым гэта проста замінаецца размовамі, то што мы можам зрабіць, сябры, вы бачыце, проціў нас працуе КДБ. Ось. Нічога не зробіш. Вось. Все павінны разумець. Я лічу, што так, быць не павінна. Не павінна. Вось. Калі мы кажам пра, новую Беларусь, то ўсё павінна быць адкрыта, празрыста. Ну, мы ж будуем новую дзяржаву, ну, нібыта, по версіі дэмсілаў. А насамрэч, як мы бачым, усё адбываецца, зусім наадварот. Калі, чалавек, такі як Латушка, напрыклад, звязаны з сістэмай Лукашэнкі, не толькі Латушка, такіх шмат, да, все эти белполы, байполы, гэта не вырак, канечне, але гэта, ну, вызывае пытанне, да, потому что Азаров, як это глядзеў, он там с этим ВЧБ, всё, мы там всех к ногтю, план перамога, давайте, типа, змагацца, да. Ось. Ну, што значыць, ну, насамрэч? Сябры, прабачце, мне тут крышачку расхістаны. Сябра прыйшоў і, не зразумеў, што я стрым веду. Ну, вы разумееце. Зараз ён пераапранецца, выйдзе. Вось. Ну, у нас как бы ёсць, ну, ён жыве в этом, в автодоме, а я жыву тут. Все там по автономии. І, ну, магчыма, ёсць такія непаразуменні, да, што, а можа, гэта нешта іншае. Понимаете, да? Вось. Так, ну што, сорі. Так, значит, про пытанне да тых, хто служыў у сістэме, Лукашенка. Да іх пытанні павінны быць, і самае галоўнае, што лічу я, яны не павінны нас вучыць, як жыць, да? Ні Латушкі, і даже ні, Губаревічы, эти мертвые партии АГП не павінны абсалютна, да? То бок мы, як бы там сфармаваліся, як кажуць, у 20-м годзе, мы самі ўсё ведаем, і нас на мікіні не правядзеш гэтымі пустымі словамі. Вось. І яшчэ глядзіце, які есть момант вельмі, на мой погляд, сур'ёзны і, такі, ну, не то што дзікаваты, ён тоже нормализуется. Значит, смотрите, людей выкидывают, с Беларуси абсолютно беззаконно, а нам кажуць, усе СМИ, они не поднимают пытанняў, да, что, а что это такое? Гэта незаконна. А мы будем, гэтыя все факты правяраць. Мы будем з гэтым змагацца. Все за гэта адкажуць. Не, яны такога не робяць. Яны как бы это нормально.
То, что людей, выкидывают, с тюрем, привозят сюда — нормально. Подождите, а реабілітацыя, хто за гэта будзе распавядаць? Чаму у нас, ну, нічога, ніякіх няма, крокаў, ужо даўно няма, да? Што мы пераможам, што мы робім, што мы, зрабілі рэвалюцыю, да? То, э, мы вернемся домой. Таму што зноў жа на гэтым, Russia Today, Еўрарадыё, партызанка з Лукашуком, яны абмяркоўваюць, как нам тут комфортно застацца, потому што улады, Польшы, улады Літвы, улады Амерыкі, яны ўжо как бы робяць такія рухі, ну, непрыемныя, типа, а вы как бы недастойны, абароны міжнароднай. І тут трэба всё пільнаваць, чтобы всё было нормально, чтобы не забралі гэту карту побыта, чтобы не забралі, грамадзянства. Понимаете, да? То есть вообще і пра гэтую рэабілітацыю таксама нічога не кажуць. Таму што памілаванне і рэабілітацыя там это ж не одно и то ж. Абсолютно. Не будем разбирать, что такое там памілаванне Лукашэнкі, да. Понятно, что там никакого памілавання няма. Вось. І сколько у мяне, думкі, таму што зусім пра іншае сёння хацеў. Рыхтовался с утра, а потым как меня рвануло с этим, латушкой. Вось, што хацеў я, сябры, сказаць пра яшчэ ёсць, такі момант, да. Яны ж кажуць, типа: "Вы не хвалюйцеся, будзе справядлівасць, будзе, люстрацыя". Праект люстрацыі Адлябедзька ёсць на сайце Светланы Ціханаўскай. Но чамусьці ён ягоным прозвішчам не падпісаны, хаця ён, са мной у перапісках казаў, што ён, значит, гэта, рабіў, што гэта ягоная там ідэя, но подпіс сваю не паставіў. Запісаў як Лукашенко, да, то есть не значыцца, што он автор. І, ну, калі вы пачытаеце, ёсць на сайце Светланы, ну, там гэта проста курам насмех. Ну, такі мягкі лайтовы, варыянт. Типа напиши паперку, прызнайся, што был у сістэме, вось, і можаш працаваць далей. Но если ты нас падмануў, то тады это, агульная такая фабула. Тады за то, што ты нас падмануў у гэтай паперцы, сказаў не тое, што было, тады мы там тебя пакараем. То бок пішы, Емеля, папера ўсё, значит, вытрымае. І яшчэ я вельмі добра, памятаю, калі я ездзіў, значит, на офлайн, паседжанне Коордынацыйнай рады, там Латушка прадстаўляў свой даклад, пра, адказнасць Лукашэнкі за рэпрэсіі. І там яшчэ быў ягоны гэты юрыст, фанат Мельнікавай, Кірылюк. Таксама яго был падобны даклад. І на што я звярнуў увагу, што яны казалі в унісон і вельмі моцна, што ва ўсім вінават адзін Лукашенко. То бок, те люди, которые выконвалі яго загады, которые сбивали людей, которые працягваюць ездзіць у Польшу пры адсутнасці гуманітарных віз, да, потому что я ведаю аднаго журналіста, не маглі з Белсата, журналіста з Белсата вывезти месяцамі не маглі, не было гумвіза. А у наших палачей все ёсць. Вот. І да чаго я гэта кажу, што Палыч хочет типа, робіць так, ну, мол, это один Лукашенко виноват. А чиновники, они еще к нам придут. Они будут на нашем боку. Уже шосты год. Хто прыйдзе, Пал Палыч? Вось на гэта лайно хто прыйдзе, з тваіх былых калегаў? Ніхто на гэта не прыйдзе. Вось. І я думаю, што і насамрэч ніякай ілюстрацыі, то есть Пал Палыч хоча такую ілюстрацыю як бы для сябе. Ну, яе рыхтуе. З тым же самым Лябедзька. Понимаете, да?
То бок пры такой ілюстрацыі, якую яны хочуць, ну, Лукашенко памрэ или яго там заб'юць, як Каддафі, напрыклад, да. А хто будзе адказваць за то, што там катаваў мяне, напрыклад, там ці кагосьці іншага? Хто? Это ж Лукашенко ва ўсім вінаваты. Это вельмі такая, грунтоўная фабула вот Пал Палыча. Вось. І што я хачу сказаць, што мы вось, што яны я ўжо буду закругляцца, сябры. Што ўвогуле нармалізуюць дэмсілы і, можа быць, вам нешта прыйдзе ў галаву, і вы можете напісаць у каментах, што яны нармалізуюць. Ну, першае, самае галоўнае, яны нармалізуюць і нармалізавалі, таму што шмат людзей такі ўвогуле, не скажу пра тых, хто ў Беларусі, а которые тут, типа ок, то людзі з біяграфіямі, як у Латушка, да, з бэкграундам сістэмы, менты, вось, яны з намі побач, яны ўзначальваюць дэмсілы, учаць нас дэмакратыі, это нормально. Но вот в "Латушке" это классическая как бы тема. Чувак служил Луке 25 лет, да, имел ништяки, а сейчас он возглавляет, сопротивление Лукашенко. Ну, правда же смешно. Мы нормализуем то, что люди, вот эти люди, про которых я только что сказал, что яны сядзяць на фінансавых потоках. Мне все роўна, што яны сядзяць на фінансавых потоках, апроч маленькага моманта. На фінансавых потоках, якія, захад выдзяляе для беларускай справы. Яны на іх сядзяць, яны іх распределяюць. Понимаете? То есть они были там, в системе, и тут они построили новую систему. Яны не хачу абавязкова, нагадаць вам пра Лявончыка. Про Лявончыка, да, у которого, дядька, вся семья, тесть, батька, ну, батька нет, батька не в КГБ, батька тоже там, в системе Лукаша, а его тесть, второй человек пасля Берыі, пасля Берыі беларускага, как же в Афгане воевал, блин, забыл, сори. Ну, вы поняли, про кого я кажу. Шеймана, Шеймана. Вось. Который купил кватэру ў двадцатым годзе за 400 тысяч фунтаў стэрлінгаў в Лондоне, который, хто памятаеце, дабрадзей. Ну як так атрымоўваецца? Ну як так атрымоўваецца, да, што там? Ось, цалкам, нармалізуецца прадажнасць СМІ. Я вам скажу, што, ну, не то, што мне там душа баліць, а то хтосьці можа падумаць, што я там зайздрошчу, то вот эти говно СМІ, чытаюць, глядзяць, людзі. Я вось быў зараз піўныя аналітыкі, Праспект, Шепелевич, Кабец. У них на стрыме сидзіць, ну, 500 человек. Вот зараз. Ну, дзякуй, што вы са мной, што вы не глядзіце. Ну, я вось просто как бы бачу, што кажу то, што бачу, да. Вось. Ну, дзіўна, да? Вось, той самыя эти, блогеры, да, ну, падавалось бы ж, нармальныя людзі былі, да, а кім яны сталі? Ну, кім? Нармалізуюць гэтага, наймутнейшага Кныровіча, да, который нармалізуе гаманца Лукашенка, Машэнскага. Ну, что это, бля, это нормально? Вот то, што я всё гэта пералічваю. Яны нармалізавалі цалкам адсутнасць справаздач. Они кажуць, што, блин, европейцы, яны тут все строго в Европе. Вы что? Мы там так перед ними отчитываемся, что. А как? А как, тады с Мельниковой, которая съехала и украла 190 тысяч, евро или там сколько там, ну, неважно. А дзе крымінальная справа, калі тут все так, а, празрыста і ўсё па-чэснаму?
Вось, мы проста ведаем, што думаем, што еўрапейскія чыноўнікі, разам з вамі робяць гэтыя, смутныя схемы, і справаздачыцца тут ніхто не будзе. І гэта не трэба нармалізоўваць, таму што людзі, каторыя маюць галаву, яны ніколі ў гэта не павераць. А людзі, каторыя крытычна мысляць, яны ёсць. Э, То, что, так, ну, про кумовство я казаў, да, эти семейные подряды в грантовых распілах, все как у Лукашенко. Яны уже пачалі, значыць, нармалізоўваць адсутнасць, адказы у медыцынскай дапамозе. Нагадаю вам про Краўчука. Чувак без ноги, начали, значит, ему там вешали полгоды лапшу на уши, хотели поменять, значит, типа, да, ну, обязали поменять тазобедренный сустав. Уже он говорит, ладно, там протез дорогой, начали зубы лечить, вот. Но потом и он стал сказать, что вы так это долго, там, вы скажите, сколько на меня выделили. Его просто взяли за то, что он пришел ко мне на эфир, позбавили лечения. И подорожник, который робил ему зубы, попросил его подписать паперу, что, значит, он не будет распавядать там какую-то, опять же, не распавядать, как у Лукашенко, не надо ни про что рассказывать. Кому хто сколькі дапамагае, не трэба. Сістэмы нет, вось, а сваім жа таксама трэба дапамагаць за кошт палітзняволеных, на которых гэтыя грошы выдзяляюцца. Вось. Нормализовали что? То, что журналисты, продажные журналисты нападают у соцсетках на, ну, скажем так, на палітзняволеных былых. На Коршунова, да, этот дорога. Потом этот, который там инсульта жадал там мне. Кто там этот, на Борозенков тоже, да. Это все нормалізуецца. І самае галоўнае, што калі пішаш у органы, якія нібыта кантралююць, а я ж написал начальнику этих расследователей в Америку, и он написал мне, что типа нас это не касается, они типа нормальные чуваки, нормально работают. Вы вообще понимаете? Это же нормализация говна. Как может журналист человеку в соцсетках, даже если он на 1000 пунктов прав, писать: я тебе желаю, чтобы ты там сдох в своей моче от инсульта, лежал там. Ну как? И это, ну, это нормализация. Вот. И то, что не отказываюць, калі пішаш, все уже мне эти, калі я еще был чальцом координацыйнай рады, мне уже все эти красулины уже не отказывали на мои пытанні. Понимаете? И это тоже нормализуется. То есть вось таким чынам. Вось такая вось ненармалізацыя ненармальна. Нармалізацыя ненармальна. І гэта ўсё вельмі сумна, паважанае гаспадарства. Хочется плакать, вот, но плакать я не буду, потому что я ж уже дед, плакать мне нельга. Так, сколько нас глядзіць чалавек? 80 чалавек у эфіры, 21 лайк. Ну, сябры, калі можаце, паставце там яшчэ, хто забыўся. Паставце, калі ласка, лайк. Я вам зараз хачу яшчэ ў качестве паліва показать, что мы яшчэ нормализовали. Что такое продажные конченые СМИ? Прабачьте меня за эмоцию. Это калі я чую вось гэта. Глядзім на экран. Ну давайте без маніпуляцый. Якія
супрацоўніцтва со спутником были у Еўрарадыё? Расскажите мне, калі ласка. Супрацоўні, давайте тады так. А ці не павінен Сергей Чалы злажыць паўнамоцтвы за супрацоўніцтва с Лукашенком, а БПЦ злажыць паўнамоцтвы за тое, што супрацоўнічае з Чалым, у якога было супрацоўніцтва з Лукашенком. А Ольга Лойка не павінна сысці з журналістыкі, таму што яна супрацоўнічала і вяла праграму сумесна з Сергеем Чалым на БПЦ, які вот супрацоўнічаў з Лукашенком. Ведаеце, глупства не пішыце, можа быць, прасцей жыць будзе. Так, хаця, конечно, вось пытанне пра тое, што цкаванне Аліны поўнасцю. Вы разумееце, што вось гэтат вось суб'ект называет глупствам адэкватнае пытанне пра Казарцева. Як падначалены Сіманян стал дырэктарам рэвалюцыйнага радыё? Ну, это реально, ну, это просто гамон. Это просто гамон. То есть от этого ванітуе, да, і это насамрэч жах, то, што мы бачым. І адным з стваральнікаў гэтага жаха з'яўляецца Пал Палыч Латушка ў тым ліку, таму што ён таксама нармалізуе жахлівыя рэчы. Добра, сябры, на гэтым будзем заканчваць. Хачу толькі яшчэ падзяліцца з вамі добрай навіной. Я далучыўся, дачыніўся да стварэння кнігі «Каханак вялікай мядзведзіцы» Сергея Пясецкага. Просто, ну, на мой погляд, выбітны твор. Гэта праект украінскага ваяра і беларускага добраахвотніцкага корпуса. Кніжкі, значыць, ёсць. Там усе кніжкі на украінскай мове. І вось гэта адзіная, як сказал мне Батулін, адзіная на беларускам. Вось, мне вельмі, знаете, што как бы мне падабаецца, што я дачыніўся да таго, што, ну, гэта, не ведаю, будзе гэта там каким-то, как это сказать, светилом інтэрнэта калі-небудзь ці не будзе. Такая кніжка ўжо ёсць, і яе зрабіў іншы чалавек. Таксама, ну, таксама вельмі добра зрабіў, толькі што у нас там на 2 галасы, жаночы і мужчынскі, а ў яго на 1. Ну, што мне спадабалася, такі вельмі класны опыт, досвед, калі в студіі всё там чытаеш так класна, ну, вообще. Вось, і прыемна такія рэчы рабіць. Прыемна проста. Ты думаеш, ты робіш нейкі ўнёсак у прасоўванні беларушчыны. Да, таму што там некаторыя кажуць, там мовы няма, таго няма. Я вам скажу, што, сябры, што мова ёсць. Пускай я на ёй не вельмі добра размаўляю, пускай там лексікон у мяне можа маленькі, але я вам скажу шчыра, што я уже вось колькі год з 21-го года размаўляю толькі на беларускай мове. Крышечку в Польшу у меня тут бывают такие сдвиги, потому что я на русский перехожу час от часу, но гэта ўсё роўна. Я ніколі в Польше не размаўляю по-расейски. Так с вами пробивает, но просто здесь цяжкаватая ситуация во Вроцлаве, тут шмат рускамоўных. А вось калі я жил в Семенавіцы, там вообще я был один, понимаете? Вось, ну што, сябры, заўтра будзе эфір у мяне. Запрашаю на эфір. Заўтра пройдземся там па некаторым тэмам, я яшчэ не ведаю па якім, но думаю, што будзе цікава. Мы ж яшчэ не чыталі, ці тут няма. Не сказаў, што, значит, «Каханак вялікай мядзведзіцы» ёсць у апісанні, ёсць на маём запасным канале, я размесціў
где она находится на канале, Ивана, Залезняка. Значит, там это "Телеграм", и там по разделам, разумеется, то бок, ну, по разделам, по кавалачкам. А у меня 3 великих кавалка, но я там зрабіў таймінгі, і можна гэта слухаць у "Ютюбе", нормально. Так, давайте почитаем тогда комментарии и будем разбегаться. Так, Мельникова, мгм. Так, связывайтесь. Кто не поставил лайк, тот какашка. Не, я жартую. Так, вот я просто. Так, кстати, ждет суда, затягивают поляки. О, я этого не знал, ну цікава. Так, яны выкарыстоўваюць в акно Авертона падчас сваіх гэтых этэраў. Так, Авертон, блин. Я ведаю, что такое камертон, там, где настраивают звук, а Эвертон, блин, сори. Век живи, век учись, да? Так, молитесь там. Ну да, слухайте, как слухал этого Павла, не знаю, чаму была у запісу праграма ягоная, но там все там. Ведаеце, я не супраць как бы рэлігійных людзей, но, блин, калі ён там выходзіць і кажа, што Христос сказаў па-беларуску, што беларусы, без беларусаў свет не можа існаваць. Ну, бля, ну на каго гэта ўвогуле разлічана? Ну, на каго гэта разлічана, што ай, короче, ну, ведаеце, есть такое слово, я нават не ведаю, как, по-беларускі сказать. Ну вот, расейское оно такое жалок, жалок. Просто жалок. Что он несет, блин? Для чего? Он же это для чего-то несет, эту дичь. Он же для чего-то, кстати, нормализует этого, блядь, детка, да, с этой темной историей, которая аж яна аж не засталась до конца высветленной. Но нет, конечно. И это наводзіць мяне на вельмі цяжкія думкі, раз ён кіраўнік партыі, христианское, да? Ну, что это за такое? Я просто ведаю, что, ну, как бы мы все там, да, играем свои роли, да, у социуме. Ось. И тут же самое галоўнае, як сябе чалавек паводзіць, калі на яго ніхто не глядзіць. Кідае ён мусор, ці наадварот падымае чужы там смецце кідае да сметніка. Што ён робіць, калі на яго ніхто не глядзіць? Бо калі на цябе глядзяць, вось как на Пашу, он такой Иисус по-белорусски, мы там супернация, там, да, давайте все молиться, Бог нас спасет. Блядь, я такой думаю, ну что ты такое, блин, вообще говоришь? Ну мне непонятно. Хотя я там нічога супраць рэлігійных людзей не маю, но мне он кажется таким смешным, ну, неактуальным. Там он тоже застаўся, как и сярожык. А вось мы, кстати, таксама, глядзіце, мы што нармалізуем? Мы ўжо нармалізавалі цалкам, што, значит, людзям медыйным, Мацкевічам, ну, мне часткова таксама, пакуль зяпу не адкрываў, этаму Федынічу, там, журналістам, ім аказваюць дапамогу, іх лечаць, за іх дбаюць, да, чтобы яны потым распавядалі: "О, всё дают дапамогу, мы что, понимаете, да?" Вось, это тоже нормализуется. А что, это нормально? Так что, мы за это сидели в тюрьмах? Ну, нет, конечно. Это страшно, сябры, это страшно. Я спадзяюся, что вы разумеете. А то, что яны там начали мочить Скіндзерева, Новикова, зараз нападаюць на балкунца. Так кажыце там, што яны там рускамірцы, не рускамірцы, мне ўсё роўна. Сам прынцып, яны нападаюць на тых людзей, якія падымаюць пытанне, дзе грошы. Ну, я так кажу прымітыўна, да? Адкажыце, дайце справаздачу. Яны, ну, мусіць, маюць уплыў там нейкі там ці што. Ну, гэта такой вельмі дрэнны такой званочак, вельмі дрэнны. У них бабло. Так, они нормализовали травлю людей вместо перенесения ответственности за свои политрешения, слова и действия. Да, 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 они вообще. Я просто смотрю, как это, блин, какую-то кебабную рекламируют. Блин, ходят какие-то, памятаете, был сустрэча там беларусаў сусвету, пошла на концерт Наві Бэнда.
Потом какие-то у нее, блядь, эти папоротьки, ветки там она показала. Я просто думаю, ну, блин, ну тот же Лукашенко, да, только, ну, немножко у іншим ключе. Нормализовали, я нормализую молоко. Оно круто. По Новикову, так, что-то мы говорили по Новикову с Олесей. По великому рахунку новин няма. Новиков написал, что яму отказал, значит, Почобут, Беляцкий и Марфа Рабкова, ну, выразили ему там спачуванне. Ну и Олеся, с которой у меня был эфир, сказала, что ну, нібито все повинно быть добро. Да, да, да. Так, у кого-нибудь есть платная версия или ИИ видеоредактора? Нужно, да, так, блин, ну не тут, дружище, блин. Ну ты ж можешь в штучной интеллигенции набрать. Так, иллюстрированный, да. Ну что, сябры, тады с вами развітваюся я до завтра. Кто не поставил лайк, калі ласка, поставьте, может быть, распаўсюд, падабай, лайк это падабай, поставьте распаўсюд, закіньце куды-небудзь яшчэ гэтае відэа. Ну, а я на гэтым з вами развітваюся і, як заўсёды, кажу, жыве Беларусь, слава Украіне, слава ЗСУ, слава беларусам, якія ваююць за нашу і вашу свабоду ва ўкраіне, льюць сваю кроў, гінуць. Божа храни Амерыку, ну і, канешне, нех жыве Польска. Ён не з офісаў, ён з двароў, дзе жыццё гаворыць з намі. Камера ўключана, круг наперад, і праўда ўжо перад намі. Калі ўсе маўчаць, ён кажа, калі крычаць стоп, ён ідзе. Калі ты бачай выне, а ты вярнуся, значыць яшчэ не перамогся. Народны рэпарцёр, голас вуліцы, прамая размова. Народны рэпарцёр, пытанне людзей нас не прымусяць маўчаць ніколі. Яму кричали: стой, свой рот закрой. Ціснули страхом и турмой, але чим мацней стискали круг, тым гучней становился дух. Народный репортер, голос вулицы, прямая размова. Народный репортер, пытанне людзей не прымусяць маўчаць ніколі. Хтосьці мяняе словы і экран, але сутнасць не мяняецца з намі. Камера ведае, хто быў і кім учора, і гэта не схаваць новымі імёнамі. Народны рэпартёр, голос вуліцы, прамая размова. Народны рэпартёр, пытанне людзей нас не прымусяць маўчаць ніколі. Сёння Пятрухін, заўтра кожны з нас. Пакуль працуе камера, праўда жыве ў нас. Жыве